Сэнс каледжа вельмі просты. Гэта 4 гады інтэнсіўнай тэрапіі ад падлеткавай няўпэўненасці і комплексаў разам з некалькімі фактамі пра дзяленне клетак. Падчас тэрапіі ты спрабуеш адказаць на важныя жыццёвыя пытанні, такія як хто я, хто мой сапраўдны сябар, што я магу даць гэтаму свету, як памацаць цыцкі. Усе пытанні, адказы на якія ты ніколі не знойдзеш. У каледжы табе раюць быць сабой, але праблема ў тым, што калі табе 16, хутчэй за ўсё табе захочацца быць кім заўгодна, толькі не сабой. Сэнс у тым, каб адважыцца і пачаць займацца той справай, якая табе сапраўды падабаецца. Праблема ў тым, што ў каледжы іншыя дзеці могуць быць рэзкімі і стварыць у цябе адчуванне, што твае хоббі не крутыя і табе не пасуюць. Гэта змяняецца, калі ты сталееш, таму што людзі робяцца адзінокімі і неахвотна дзеляцца сваімі думкамі. Маладым бывае цяжка зразумець рэчаіснасць. Калі нехта смяецца з тваіх жартаў, ты клоун. Калі ў дзяўчыны, якая табе падабаецца, з'яўляецца хлопец, ты назаўсёды будзеш адзін. Калі нехта смяецца з тваіх малюнкаў, час пісаць развітальную запіску. У юнацтве ты пачынаеш будаваць сваю уласную ідэнтычнасць, але ў каледжы выбар невялікі. Спартсмен, качок, альфач, геймер. Няважна, якую ролю для сябе ты абіраеш, хутчэй за ўсё дарослыя скажуць, што каледж табе не спатрэбіцца. Так што проста кайфуй, асабліва таму, што там будуць сотні людзей, якіх ты больш ніколі не сустрэнеш. Не турбуйся, калі раптам скажаш аргазм замест арганізм, і не саромся слова нігер на пары геаграфіі. Але не лічы, што каледж лішні, таму што нявырашаныя праблемы і комплексы з твайго юнацтва могуць уплываць на тваё дарослае жыццё. Напрыклад, мяне аднойчы адшыла дзяўчына, і я наплакаў на 200 000 плюсаў на адным форуме. Шмат хто думае, што ад жыцця трэба браць усё. Але я ведаю людзей, якія прымалі наркату, ад іх заляталі дзяўчыны, яны цалкам знішчалі сваю будучыню, пакуль я сядзеў у пакоі і гугліў спосабы замовіць ежу ў Макдаке. Гэта праўда, што ў каледжы вывучаюць шмат чаго непатрэбнага, але толькі таму, што твой мозг яшчэ дастаткова не развіўся. Навука сцвярджае, што мозг пачынае развіццё пасля 25 гадоў, а да таго часу гэта проста пусты чэрап з запазычанымі звычкамі і назапашанымі асабістымі комплексамі, якія рандомна вылазяць падчас размоў пра тваю уласную няўпэўненасць. У каледжы скончваецца пубертатны перыяд, і, на жаль, гэта азначае, што ты больш не будзеш расці. Дзякуючы пубертату тваё цела робіцца здольным да размнажэння. Каб ты ведаў. Для большасці людзей адной з самых важных спраў у каледжы з'яўляюцца стасункі. Часцей за ўсё менавіта ў каледжы пачынаюцца твои першыя спатканні. І гэта страшна, таму што ты ніколі нікога раней не запрашаў. Але гэты працэс даволі просты. Глядзі ёй у вочы, а потым уяўляй вашыя стасункі на працягу наступных 3 гадоў, пакуль яна не пачне сустракацца з кімсьці яшчэ. Добрыя навіны ў тым, што напрыканцы каледжы ты правёў сярод сваёй групы амаль чвэрць жыцця. Так што кожны ўжо даўно вырашыў, падабаешся ты ім ці не. У такіх абставінах няма сэнсу баяцца адмовы, бо калі ты запросіш дзяўчыну на спатканне і яна скажа «О, не», гэта азначае, што яна вырашыла адмовіць не тады, калі ты запрасіў яе. Яна вырашыла гэта ўжо даўно. Спаткацца ў каледжы цяжка, бо ты яшчэ падлетак і не маеш жыццёвага досведу. Ты можаш падумаць, а што калі мы сустрэнемся і яна мяне не палюбіць за тое, якія ёсць? Да ладно, чувак, табе 16, там яшчэ няма чаго любіць. Так што змірыся са сваім унутраным страхам памерці ў адзіноце. Адна з самых лепшых падзей у каледжы гэта выпуск з яго. Ты думаеш, божа, якім дурнем я быў гэтыя 4 гады, нарэшце да мяне дайшло. Я бы параю не забывацца на гэтае пачуццё, бо яно будзе з'яўляцца часцей і часцей. Пасля выпуску ты абавязкова ўзгадаеш страчаныя магчымасці. Калісьці сустрэнеш дзяўчыну, якая табе падабалася ў каледжы, і яна такая: «Шчыра кажучы, ты мне падабаўся ў каледжы». А ты такі: «Ага, а чаго ты мне не сказала?» А яна такая: «Ну, я кажу табе цяпер». А ты такі: «Ну, было б лепш, калі б ты сказала раней». І ты сыходзіш з сумным выразам на твару. Сапраўдныя добрыя навіны ў тым, што пасля выпуску афіцыйна скончваецца туторыял і пачынаецца пераход у дарослае жыццё, дзе твой шлях разыходзіцца са шляхамі тваіх аднагрупнікаў. Некаторыя з тваіх знаёмых пойдуць вывучаць праграмаванне, таму што ім падабаецца быць такімі ж харызматычнымі, як Цукерберг. Некаторыя займуцца продажамі, каб зарабіць сабе на жыццё і прадаваць яшчэ больш. А некаторыя скажуць, што хочуць зрабіць паўзу і павандроўнічаць па свеце, што азначае адправіцца ў Еўропу шлыхацца з еўрапейкамі. Няважна, якая ў цябе мара, проста не забывай, што ты яшчэ маеш час і не трэба турбавацца, што не атрымалася з той гарачай немачкай з першай спробы. Апошняя парада пасля сканчэння каледжу і перад тым, як ты выберэш свой шлях у будучыню. Грашовыя пазыкі на адукацыю нельга скасаваць, і іх прыйдзецца выплачваць нават пасля смерці.